Сенсацыйная знаходка археолагаў. Лыжка эпохі неаліту, выкананая з косткі жывёлы, знойдзена пры раскопках у Бешанковіцкім раёне. Па самых сціплых падліках артэфакту больш за 4000 гадоў. Сляды нашых далёкіх продкаў захаваў крывінскі тарфянік, унікальны комплекс бронзавага стагоддзя. Наша здымачная група дакранулася да першабытнай даўніны. Фрагменты керамікі, крамянёвыя наканечнікі стрэл, бурштынавыя пацеркі, падвескі з зубоў жывёл. Сёлета навукоўцы сабралі паблізу вёскі Асавец даволі салідны трафей. Гісторыя знаходак налічвае некалькі тысячагоддзяў, аднак захаваліся яны на дзіва добра. Сакрэт ва ўнікальнасці гэтых мясцін. У выніку кліматычнай змены ў сярэдзіны другога тысячагоддзя да нашай эры возера гэтае пасля забалоцілася, ператварылася ў тарфянік, і культурны пласт гэтых помнікаў ён перакрыты недзе 2-метровым напластаваннем стерыльнага торфу. Торф, мало таго, што ён сам па сабе мае дубячыя ўласцівасці, ён яшчэ не прапускае кісларод. Няма кіслароду, няма бактэрый гніення. У адрозненні ад іншых археалагічных помнікаў, дзе можна знайсці толькі кераміку і прылады працы, крывінскі тарфянік захаваў арганіку, вырабы з косткі, дрэва, рогу, бурштыну. Гэта дае навукоўцам рэдкую магчымасць даследаваць, як развівалася насельніцтва паўночнай Беларусі з 5 да пачатку другога тысячагоддзяў да нашай эры і што ўплывала на іх культуру. Таму аматараў даўніны у Асавец прыцягвае як магнітам. Археалагічны лагер на беразе ракі Крывінкі з'яўляецца кожнае лета. Раскопкі тут вядуць больш за паўстагоддзя. Галоўная сенсацыя сёлетняй экспедыцыі – вось гэтая касцяная лыжка эпохі неаліту. Можна патрымаць у руках? Трымайце толькі асцярожна. Артефакт заўсёды павінен быць вільготным. Выносіць яго пад прамыя сонечныя промні нельга. Гэта можа пашкодзіць рэч з тысячагадовай гісторыяй. Гэта другая самая старажытная лыжка эпохі неаліту, знойдзеная на тэрыторыі Беларусі. Папярэдні артефакт у 15 метрах ад сёлетняга раскопу падняў бацька кіраўніка гэтай экспедыцыі некалькі дзесяцігоддзяў таму. На ёй бачныя сляды апрацоўкі, і спадзяемся, што калі здаць, зрабіць вельмі дакладны аналіз, то можа быць будзе яшчэ напаўненне в мікрапорах косткі, напаўненне рэчывай можна будзе паспрабаваць аднавіць, для якой ежы найчасцей выкарыстоўвалася гэта. Побач з навукоўцамі на раскопках працуюць студэнты і валанцёры. Ліза Кісялёва дагэтуль была ў экспедыцыях на тэрыторыі Расіі і Польшчы. У Бешанковіцкі раён прыехала ўпершыню і адразу потрапила на уникальные артефакты. Это удивительное на самом деле чувство. Его нельзя передать словами. Это такая связь с эпохой, с нашими предками, которые жили тут. И это действительно очень удивительное чувство. Сёлетні раскоп глыбінёй каля 80 сантиметраў навукоўцы закансервуюць на цэлы год. Наступным летам зробяць яго яшчэ глыбей і змогуць далей зазірнуць у гісторыю. Пакуль жа ў сотні метрах заклалі так званы шурф для пошуку месца новых сенсацый. Гісторыкі ўпэўненыя, адкрыццяў у Асаўцы хопіць яшчэ не на одно пакаленне. Усе артефакты даследуюць у Інстытуце гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Затым яны стануць часткай музейнай экспазіцыі. Вольга Шмаргун, Станіслаў Дудзін, навіны, Бешанковіцкі раён.